Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Сённяшні госць прыехаў з вельмі цудоўнага і прыгожага краю, пра гэта крыху пазней, а я пачну з цытаты. Усё жыццё сваё я вышукваў сімвал асобы паэта, тое, што злучае яго з космасам Беларусі, з родным бацькоўскім краем. Гэта кажа мой сённяшні госць, краязнаўца, калекцыянер, настаўнік Мётчынскай сярэдняй школы Барысаўскага района Владимир Лайкоў. Вітаю, Владимир Пилипович. Добрый день, Навум Яковлевич. Владимир Лайкоў, кіраўнік літаратурнага музея «Літаратурны космас Мётчы», калекцыянер, краязнаўца. Нарадзіўся ў вёсцы Астроўкі на Крупшчыне. 30 гадоў быў дырэктарам, а зараз працуе настаўнікам беларускай мовы і літаратуры Мётчынскага вучэбна-педагагічнага комплексу «Дзіцячы сад», сярэдняя школа Барысаўскага района. З 1984 года арганізоўвае ў Мётчы сустрэчы з беларускімі пісьменнікамі. З'яўляецца ініцыятарам і арганізатарам фестываля «Мядоцкі край і яго таленты». Ну, ось, Владимир Пилипович, я узгадываю свае паездкі ў Мётчу. Першы раз я пабываў там на вяселле свайго сябра дзяцінства Віктора Стасевіча, а потым вот берагіня, ваша хата гасцінная, школа ваша, пісьменнікі, все цікавыя людзі, якія прыехалі, конечно, дзеці, якія танчылі, спявалі народныя песні, народныя танцы. Гэта было цудоўна, і яшчэ гэта было цудоўна таму, што мы былі разам з маім сябрам Алесем Пісьмянковым, і зараз памятаецца вельмі цёпла тая сустрэча. Сапраўды так. Я сёння, рыхтуючыся да гэтай сустрэчы, успамінаў, як познай травеньскім вечарам, ужо паўноччу, мы ішлі з нашага мясцовага клуба, ішлі разам з вами, Навум Яковлевич, разам з Алесем. І нечакана тут, на пераходзе ад старай да новай Мётчы, такі ўзнік салаўіны перасвіст, пошчак, што мы ўсе спыніліся. Мы прыслухаліся да той паэзіі, прыроднай паэзіі, якая гучала ў нашым мядоцкім краі. Поэтому мне здаецца, што тады, у той момант, салаўі не проста выконвалі сваю спрадвечную песню, а яны віталі такіх дарагіх гасцей, якімі былі вы. А ўвогуле паэзія, літаратура для вас справа такая, якая цікавіла і цікавіць вас. І я ведаю, што, будучы яшчэ студэнтам, вы задалі пытанне Івану Навуменку, выкладчыку. Вы запыталіся, што адбываецца ў душы, сэрцы, думках пісьменніка, паэта, калі ствараецца неардынарны твор. Ну, я думаю часта, адкуль гэта? Вот паўгода назад напісаў чарговае сваё эсэ «Вяртанне ў дзяцінства». Я ўспомніў малюнкі нашай роднай Крупшчыны, сваёй вёскі Астроўкі. Я ўспомніў яшчэ раз сваіх бацькоў Піліпа Егоровича і Валентину Апанасаўну. А потым мне прыйшлося ўспамінаць маіх настаўнікаў Вапчускай сярэдняй школы. Прадстаўце сабе Іван Ісакович Рабкоў, які у 1967 годзе напісаў і прынёс у клас кнігу «Пазакласная работа па беларускай літаратуры», які прывозіў да нас Івана Грамовіча, Івана Шуцько, які прывозіў іншых пісьменнікаў. Я ўжо не кажу пра тое, як ён цікава на уроках апавядаў пра лёс, пра біяграфіі гэтых пісьменнікаў. І побач з ім у гэтым жа школе працаваў яшчэ адзін настаўнік-філолог
Ён выкладаў у нас рускую мову і літаратуру Іван Дмітрійович Антонов. Так лёс склаўся ў чалавека, не будзем спыняцца на гэтым. Але пасля 20гадовай працы ў Алма-Атынскім педагагічным інстытуце, дзе ён выкладаў рускую літаратуру, лёс падараваў нашай абчузе, нашай школе сустрэчу з гэтым выдатнейшым філолагам, які прывучыў мяне да вельмі крытычных і вельмі своеасаблівых артыкулаў Вісарона Григорьевича Бялінскага, дзякуючы якому я ведаў і полюбіў яшчэ больш творчасць Александра Твардовскага, Александра Фадзеева, Михаила Шолохова. А там у універсітэце спачатку сяброўства з цудоўнейшымі двумя хлопцамі. Яны былі заходнікі, я быў усходнік. Гэта Іван Штейнер, вы ведаеце, вядомы Быў таксама у нашай професор. праграме, так. І Іван Зінькович. Да рэчы, вот перед гэтым вы гаварылі пра тое, што літаратура — это не толькі моя профессия, літаратура — это маё захапленне. І гадоў 30 назад мы сядзелі з Іваном Штейнером на березе Гарыні, размаўлялі, вялі доўгую размову, і ён сказаў: «Володя, я тебе зайдрошчу». Я нават здзівіўся, думаю, гэта я павінен настаўнік вясковай школы зайдосціць прафесару ўжо, аўтару многіх кніг, вельмі таленавітаму, дасведчаму чалавеку. А ён мне сказаў насуперак усяму наступнае. Кажа: «Я часцей за ўсё чытаю і газету «Літаратура мастацтва», і чытаю часопіс «Полымя», «Маладосць» і іншыя, таму што гэта мне трэба па прафесіі, гэта мне трэба як выкладчыку, які ідзе з лекцыямі да студэнтаў. А ты ўсё гэта чытаеш проста для душы, для сябе». І я вот яму ўдзячны за тую падтрымку. Владимир Пилипович, ну вось ўсё-такі, акрамя таго, што гэта душэўная патрэба для вас літаратура, і яна увасобілася і ў цікавыя справы не толькі на уроках рускай літаратуры, якую вы выкладалі, а музей створаны у юбілей ужо гэтага музея, так? Калі я ўжо стаў дырэктарам школы Мётчынскай, мядоцкай школы, як мы сёння завем, тут на Барысаўшчыне, то ў 1984 годзе до нас приехала целая делегация письменников. Я привез их. Это были Олег Лойко, Анатолий Вертинский, это был Кузьма Хромченко, это был Вячеслав Рогойша. Это было 8-9, 2 дні работали в школе с снежня 1984 года. Это был початок нашего музея. Мы повинны были святкаваць 35-гадовы юбілей музея літаратурны космас Мётчы, але вот тая эпідэміялагічная сітуацыя, якая ўзнікла, нам пакуль што не дазволіла правесці гэта мерапрыемства. Вас звязывали тесные стосунки с народным поэтом Беларуси Рыгором Ивановичем Барадулиным. Это асаблівая старонка ў маім жыцці. Я і па сённяшні дзень дзякую Бога, дзякую неба, якое падаравала мне сустрэчу, прычым доўгую сустрэчу на цэлых 44 гады з народным паэтам рэспублікі Рыгором Барадуліным. Ён напісаў верш, прысвечаны нашаму мядоцкаму краю. «Божа гасцінны, павек край, гэтакімі прымусамі, якія чыніць мядоцкі край, робячы ўсіх беларусамі, Мётча, мяцеліца лёд мяце, Мётча боўцямі губіны, Мётча салодкі на кожнай вясце, мёд з губ гарачых прыгублены, Мётча, тут меціўся вітаўтаў шлях, казкі раслі мядоцкамі, бо журавінамі пах, клёк сілкаваўся клёцкамі, не выпускаў у свет лайдакоў, уважаны паняй працаю, дырэктар школы спадар Лайкоў з падмётчанай рэпутацыі. З падмётчанай рэпутацыі. А, дарэчы, мядоцкі край, вот мёд, Мётча, гэта сапраўды там мёдам усё прасякнута? Ну, можна сказаць і так. Мядовыя краскі, мядовы пах. І сёння у нас много ёсць пчаляроў. Ёсць розныя іншыя, так сказаць, меркаванні наконт назова гэтага. Але справа ў чым заключаецца, што калі я нават прыехаў у Мётчу, ўжо ў Мётчы адпрацаваў 10 гадоў, то
писали заўсёды в афіцыйных дакументах сначала мётчанская, а потым мётчанская, например, сельсавет ці школа. Але я меў магчымасць гаварыць з многімі старымі на той час людзьмі. І калі гэта слова яны гаварылі, яны ніколі не казалі мётчанскі чалавек, яны казалі мядоцкі. Вот адсюль і ў нас узнік мядоцкі край, і я лічу, што як калісьці, напрыклад, Владимир Дубоўка там увёў наватвор адлюстраваць, то мне ўдалося у Мётчы, так сказаць, зрабіць гэты край мядоцкім, таму што край мядоцкім не называлі Мётча мётчанскі. Владимир Филиппович, ну, конечно, мы могли еще поговорить про вашу цудовную семью, про вашего сына, поэта, про вашу Любу, а про ваших, ну, ввогуле близких и родных, якія вот собраліся там, вышли з гэтай сям'і, і цяпер і ў Мінску, і ў Мётчы, і ў Барысаве. Але, ну што ж, час на нашу праграму заканчваецца, і трэба прыступіць да нашай апытанкі традыцыйнай. Апытанкі, і першае пытанне, якое мы задаём кожнаму, хто прыходзіць на нашу праграму. Вось прадоўжыце, калі ласка, фразу «Беларусь – гэта». Ну, Беларусь – это родима, где жыве душа, где продкі, где сённяшні беларус жыве, где спадзяемся, што заўтра узнікнуць новыя перспектывы, новыя далягляды, і наша краіна ўжо сёння самастойная, суверэнная, але яна яшчэ будзе больш, так сказаць, прывабнай для жыцця нашых дзяцей і нашых унукаў. Ну вось, на ваш погляд, якія тры месцы ў нашай краіне цудоўнай варта наведаць кожнаму беларусу? Да, іх много, але я бы все-таки обозначил, па-першае, Софийку Полоцкую, па-другое, ёсць Белая царква на березе Чарэйскага возера у Чашніцкім раёне, трэці, зусім побач з маёй вёскай непадалёку, мы там Крупскі і Чашніцкі раён знаходзімся на мяжы. Ну і мне чамусьці вельмі запала маё сэрца той час, калі я наведваў Кушляны, дом, хату, музей Францішка Брушевіча. Там адчуваецца космос літаратурны, космос беларускі. Нідзе, конечно, много дзе ён адчуваецца, але там неяк вот па-асабліваму ён адчуваўся. Ну вось, скажыце, а з якой бы выбітнай асобай, яркай, цікавай, з гісторыі нашай краіны вы б хацелі сустрэцца і пагаманіць? Ну так, як я ўжо назваў Белую царкву, назваў Чарэю, то в пэўны час канцляр літоўскі Леў Сапега, які нарадзіўся ў 1557 годзе і жыў да 1633 года, ён пабудаваў тую самую Белую царкву і Михайлаўскую царкву, якую потым ператварылі у савецкія часы. У нему вядома, што мне вот хацелася б з ім сустрэцца і як земляку як бы паговорить на эту тему. Ну что ж, Льва Сапегу многие мои суразмоўцы выбирали пожаданым своим суразмоўцам. А вот что вы читаете зараз и кого б з беларускіх аўтараў сучасных або класікаў вы раілі бы пачытаць нашим тэлегледачам? Ну, я тут дзякую вашаму Янку. Ён апошнія гады мне столькі кніг падстаўляе. Поэтому я зараз читаю Андрэя Федарэнкі «Жетон на метро». Дзякуючы таксама Янку я крыху раней прачытаў роман «Золіха адкрывае вочы» Гузелі Яхінай, татарскай пісьменніцы. А потым зноў жа яе чарговы роман «Дзеці мае» Гузель Яхінай. Я вельмі люблю чытаць і рэкамендую ўсім у жыцці хоць раз прачытаць Гашыка «Бравое приключение бравого солдата Швейка». Що ж, дякую. Ну і апошняе пытанне, што для вас беларуская мова? Я шапчу бы молитву незабыўныя радкі незабыўнага Григорія Івановича Барадуліна. Ускалыханы, узгадаваны, табой даскону закаханы, у кожны гук чароўны, крэўны, моя князёўна і царэўна, з табой я ў свяце, у свеце, у хаце, бо ты ў мяне адна,
як маці мова беларуская. Дзякую, дзякую, Владимир Пилипович. Жадаю вам, вашей сям'і, вашей радзіме і вашай мётцы усяго найлепшага. А нашим тэлегледачам нагадаю, што сённяшнім госцем і суразмоўцам быў Владимир Пилипович Лайкоў, былы дырэктар мётчынскай школы, настаўнік, краязнаўца і ўвогуле цікавы чалавек. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.